Про мастацкі пераклад і прапаганду беларускай літаратуры моя сённяшняя размова з паэтам-перакладчыкам Михаілам Куляшом. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Што такое мастацкі пераклад? Наум Яковлевич, мастацкі пераклад – это цікавая справа. Гэта насамрэч сама па сабе творчасць, якая у працэсе работы яднае з аўтарам. Я вось колькі паэтаў беларускіх пераклаў на рускую мову, я спаць клаўся, і гэтыя вершы у мяне ў галаве круціліся. Гэта вельмі прыемна. Дарэчы, мы калі з вами перапісваліся, вы сказалі, што вот вы, калі перакладаеце, адчуваеце блізкасць сваёй душы. Абавязкова. Інакш нельга, інакш не атрымоўваецца. Бывала, я многа пробаваў перакладаць, но вот не сходзяцца душы і не атрымоўваецца пераклад, разумееце? Трэба, каб душы саўпадалі. Я пачаў перакладаць, падвёў мяне пад эту тэму Казімір Вікенцевіч Камейша. Ён першы пераклаў мяне на беларускую мову і сказаў, я думаў, што будзе цяжка блізкамоўныя пераклады рабіць. Але взяўся за эту справу і пайшло як па маслу, даслоўна вам кажу. Таму што мы з ім таксама блізкія людзі, у нас блізкія душы з ім. І пайшло хорошо. А вось паэзію яшчэ своеасаблівая ёсць, скажам, такая акалічнасць, таму што там трэба шукаць рыфму. Там не ёсць прамое супадзенне і проста літаральна нельга гэта перакласці. Як вот вы паступаеце ў даным выпадку? Бывае так, што ніяк. Зусім не можна знайти нават перакінуць словы ў строчцы, ці строчкі паміж сабой перакінуць. Шукаеш галоўную думку ў гэтай страфе. І яна можа ўкласціся ці ў адзін радок, ці ў два, блізкіх да тэксту аўтара. Пішаш яе, тады ўжо шукаеш, выдумляеш рыфму, щоб яна па сэнсу трохі падышла сюды, дзе-небудзь якую прымаўку, ці прыказку, ці так крылаты выраз які-небудзь, ці што-небудзь такое, чтоб, як казаў Бора Гребеншчыкоў, чтоб не змаглі дагадацца, але чтоб добра сазвучна было. Вось неяк так атрымоўваецца. Ну вось, дарэчы, калі можна такі, можа быць, прыклад прывесці гучання страфы той же самай па-руску і як вы пераклалі на беларускую? На беларускі. Добра, ёсць такія прыклады. Я вам зачытаю Казіміра Камейшу і паслухаеце, як яно гучыць на рускай мове, як на беларускай. Жыве на зямлі моя мама, вёдрамі будзіць планету. Шлях яе біты самы ад студні і да загнета. Еду, яе пакідаю, я не пакіну ніяк. Мама моя маладая, мама моя залатая, старая мама моя. З доляй заручан лясною, сам не лясны я давно. Шчасця няма са мною, а мама заўсёды са мной. Стрэцца баюся з маною, з крыўдай мана заадно. Каханай няма са мною, а мама заўсёды са мной. Лёгкага бачыла мала, крок, што ні дзень, то цяжэй. Жыве на зямлі моя мама, мама мяне беражэ. А зараз глядзіце, як гэта прагучала на рускай мове. Трапіла яно ў журнал «Москва», трапіла яно ў журнал «Нёман». Послухайте, калі ласка. Живет на земле моя мама, верит в свои приметы. Каждое утро упрямо ведрами будет планету. Снова ее оставляю, еду в чужие края. Мама моя молодая, мама моя золотая, старая мама моя. С детства люблю все лесное, сам не лесной я давно. Счастье давно не со мною, а мама всегда со мной. Встретиться страшно с бедою, с болью беда заодно. Нету любимой со мною, а мама всегда со мной. Легкого видела мало, жизнь у нее не мед. Живет на земле моя мама, мама меня бережет.
мы з вами говоримо по-беларуску, але вы ведаеце яшчэ і трэцюю мову блізкую, гэта вашу палескую мову. Так, Вы нават у адным вершы напісалі сваім, што я люблю беларускую мову, але моя родная гэта мова маёй маці. Так. Што характарызуе вашу родную палескую мову? Родная есть родная. Мова матчина, я вам хочу сказать, что я 9 годов жил в России, там рускамоўнае асяроддзе. Тут таксама ў горадзе размаўляем на рускай. Але калі сустрэнемся з землякамі, ці нават па тэлефоне, калі патэлефануем адзін другому, дык размаўляем на сваёй мове ўсё роўна. Ну, вось, да прыкладу, скажыце якую-небудзь фразу, якое-небудзь, скажем, вызначэнне на палескай. Добра, скажу. У мяне ёсць такі верш пра мову. «Но съехавшись на Пасху всем селом, мы здесь одна семья, мы вместе сила. И после 3-й рюмки за столом спеваем «Гэбы маты научила». Это значит, поем так, как мать научила. І, напэўна, любоў да беларускай мовы таксама, ну, скажем, выросла са сваёй роднай мовы. Абсолютно правильно вы кажете. Я, когда учился в университете, со мной учились хлопцы, один с Пуховицкого района, один с Дрыбинска, Могилевской области, размовляли на белорусской мове. И я вам хочу сказать, что я с ними размовлял, и нават мы на русской мове, ну, мало размовляли. И больше вам скажу, зараз один полковник здесь, другие такие великий бизнесмен, а все ровно ёсць у них такое, что они размаўляют на своей мове, разумеется, так? Ну, і у вас ёсць і вершы таксама вы спрабавалі і на роднай, на беларускай На мове? беларускай, так, ёсць у меня верш. Калі можна, я прочитаю. У верасні пачаўся лістапад. Так недарэчы, не своечасова. Імкнецца злосна ветер не ў папад. І кружыць лісце ў танцы адмыслова. І гэткая навокал прыгажосць, так много сэнсу ў гэтым жоўтым лісці. І так шкада, што ты на свеце госць. І восень твоя скончыцца калісьці. Анёл лагодна хлопне па плячу, і сумна стане, як зімой у садзе. Хай будзе так, я толькі не хачу, каб снежань мой пачаўся ў лістападзе. Ваша педагагічная дзейнасць, колькі гадоў? 11 гадоў працую я у школе нумар 10 горада Брэста. Ну, да гэтага я таксама працаваў у школе, быў выкладчыкам, быў завучым, быў дырэктарам школы. Ось, ну, зараз уже я на пенсіі, і ось 10 гадоў я працую у школе номер 10 горада Брэста. Цудоўная школа, цудоўны калектыў, адміністрацыя. І гурток у вас ёсць? Гурток у мяне ёсць, так. Гурток называецца «В десяточку» по названию 10-й школы. Ось. А калісьці першыя дзеці прыходзілі ко мне, займаліся стральбой з лука. И когда мы сели обмерковывать, как назовем кружок, сказали: Михаил Иванович, давайте в десяточку назовем. Так и назвали. Атрымалася, як я пришел в школу в эту. Унучка моя Виктория училась в этой школе. И пришла до меня и говорит: дедушка, я написала верш. Скажу тебе по секрету и почитаю. Ну, почитай, внучка, почитала, мне сподобалося. И пришла идея такая, пошли в школу, пришли до завуча. Ось. И створили кружок. Я вам хочу сказать, у перший год працы двое моих учениц стали лауреатами республиканского конкурса «Таленты Беларуси» по литературе. Вот это был 16-й год. И одна ваша вученица нават у Союз письменников Вот вступила? одна из этих учениц, которая отрымала эту премию, стала членом Союза письменников. Это для меня вельми гонорова. А калі у вас увогуле нарадзілася жаданне, і якім чынам нарадзілася жаданне быць настаўнікам, быць педагогам? Ну, напевно, у школьные годы. У школьные годы, Наум Яковлевич, я почав писать верши десь так з 8 класса, осознанно. Я закончил 8-годку там у себе в Вёсцы, у Ивановском районе, а уже у старшее звено пошел у Пинск, потому что треба было ездить або в соседнюю вёску 10 километров, або здесь учиться. И вот я написал верш, понес у редакцию «Полесской правды».
мяне залічылі ў літаратурнае аб'яднанне «Арбіта» было пры Палескай правде і надрукавалі мой першы верш. Это было вельмі ганарова тады. Школа уже мяне вся называла «Наш Есенін», і уже все мне пророчылі, што я абавязкова звяжу свой лёс з літаратурай, з мовай. Спачатку думаў паступаць на факультэт журналістыкі. Звярнуўся да свайго былога настаўніка і дырэктара, Пётр Павлович, такі ёсць Пераходзька. Мы сябруем, размаўляем, раімся. Ён мне кажа: «Ідзі ты на настаўніка, журналістам ты заўсёды будзеш». Я кажу: «Ну, добра, я вас паслухаю, пайду я тады ў педінстытут». А ён кажа: «Ідзі ва універсітэт, у тебе все атрымаецца». Я говорю: «Куды я там у вёсцы 8 класаў закончыў, там за тебе не будуць разумнейшыя, все у тебе атрымаецца». Я яго паслухаў, і паступіў менавіта на факультэт філалагічны ва універсітэт. Працаваў у школе, так, я вам уже казаў, працаваў завучам, дырэктарам. Ну і зараз не развітаюся са школай, дзякуючы Богу. Палесся, прадоўжыце гэты сказ. Ну, гэта на паверхнасці адказ, Наум Яковлевич. Кожнаму чалавеку, напэўна, ёсць нават прымаўка такая: «Дарагі куток, дзе рэзалі пупок». Усё, я приезжаю туды, поверьте мне, у меня мама померла 3 гады назад, 93 гады ей было. Я туды приезжаю, я себя адчуваю маленьким хлопчиком, потому что еще калі былі жывыя тыя дзядулі, бабулі, зразумела, я адчуваў, что сябе таким, як тады на той час. Ну, зараз уже не тая вёска. Зараз уже приезжаешь, уже и хаты іншыя, уже зараз там калгас набудаваў новых домов. Але нема нічога даражэй. Я поездзіў па свеце. Я быў у Сярэдняй Азіі, я быў і амаль што на крайняй поўначы. А все равно, колькі гадоў там не жыў, цянула домой. Дарэчы, якія, на ваш погляд, вам блізкія месцы у нашай радзіме, гарады, можа быць, мясціны якія-небудзь? Назовіце хаця б 3 месцы, дзе вы бывалі і хацелі, каб пабывалі вашы дзеці, і хацелі, каб пабывалі вашы школьнікі. Вельмі вялікая частка майго жыцця звязана з Пінскам. Прыгожы горад, невялікі, там 10, так, 130 тысяч насельніцтва, але вельмі прыгожы горад, хороший. Ёсць што паглядзець. З радасцю б хацеў бы, каб прыехалі. Тым больш, што недалёка там музей Блока ёсць. Мой сябар Валера Гришковец там быў, кіраваў гэтым музеем. Это адназначна. Ну, цяпер 18 гадоў я жыву ў Брэсце. Кажуць усе: любімы Брэст. Няма места лучше Брэста. Хороший город, прыгожы. Я там, калі пераехаў, ён ужо і быў сам па сабе прыгожы. А мае сябры, которые пераехалі там 40-50 гадоў таму, ну, расказваюць, што тут яшчэ нічога не было, там пустыры былі і все. Зараз Брэст прыгожы, цікавы горад. Ну і Мінск, конечно. А калі вы сталі членам Саюза пісьменнікаў, якім стала гэта падзея для вас? Неяк Валера Гришковец кажа: «Ты такі таленавіты хлопец, чаму ты не думаеш уступіць у Саюз пісьменнікаў?» Я говорю: «А як, што трэба для гэтага?» Ну, як на першасці трэба, каб кніжку ты выдаў. Добра, кажу, а ў мяне ўжо кніжка была. Я там на поўначы, у Краснаярскім краі, у 93-м годзе, выдаў невялічкую кніжачку. Я кажу: «Ёсць у мяне». Это добра, што ёсць, но трэба яшчэ. Я говорю: «Ну, добра, давай». Падрыхтаваў я эту кніжку «Вокны». Звярнуліся ў Саюз пісьменнікаў. Мікола быў Метліцкі, надрукавалі мяне ў часопісе. Вступіў я ў Саюз пісьменнікаў. Наум Яковлевич, памянялася мае адносіны. Сажусь пісаць, уже думаю, можа, што-то я не так напісаў. Цяпер уже да мяне адказнасць большая. Можа быць, я вам не задаў такога пытання, якое б вы хацелі, каб я вам задаў? Можа, хіба такое пытанне, каб вы мне задалі, я вам адказаў бы. Што для мяне самае галоўнае ў жыцці можа быць? Гэта хорошае пытанне. Я б вам адказаў бы, што даражэй, цяжка мне казаць,
Дорожей за все на свете это семья моя. Это моя жонка Татьяна, с которой я уже больше 40 годов разом. Это моя дочка Алена, это моя внучка Виктория. Это то я на свете, на земле, ради чего я живу, працую і хочу жити. Ну і цяпер я хочу на завяршэнне нагадаць, што маім сённяшнім госцем і суразмоўцам быў паэт, перакладчык Міхаіл Кулеш. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.